Рыся, ну я уже 100 разов тебе сказал, что все хатние задания на завтра зрабил. И больше повторять ничего не хочу. Я гулять хочу. А я тебе 101 раз отказываю, что ты не вельми добро выучил урок. Я ж чула. І навошта тебе потім отримлювати дренну відзнаку і червонець на занятках? А я и не отримаю дренну отзнаку. И червонеть не буду. Я упевнений. Давай уже гулять. Салют усім. Привітання, поважані глядачі колиханки. Ось, і дітки гулять не супрать. Ой, Топа, ну вас ты уже доволі дорослый медведик, так? Так. А поводишь себе, як неразумное малое дитя. Ой. Одни тільки гульні тебе цікавять. А я все ж не зовсім дорослый. А в дитинстве это правильно. Малые повинны много гулять. А яшчэ малые павінны цягнуцца до новых ведаў, калі яны не абібокі, вядома. А я, ты лічыш, абібок. Лічу. Ну, ці гультай, калі табе так больш падабаецца. Ага, ты яшчэ і абзываешся. А ведаеш тады, хто ты? Ведаю, вядома. Ну? Я разумная і акуратная дзяўчынка з сямейства Катіных. Ты разумная. Да ты самая занудливая рысь во всем свете. Хто? Я? Ты. Ой, а ты тады самая сварлівая істота з усіх, каго я дагэтуль сустракала. А у мяне, між іншым, шмат самых розных знаёмых. Ах так. А ты тады ведаеш, хто? Хто? Касмічнае прывітанне, сябры. Добры зорны вечар, Рыся і Топа. Ой, прывітанне, Эліна. Салют. Ой, як цудоўна, што ты з'явілася. Будзе хоць з кім паразмаўляць. Сапраўды! Ліночка, ты вельмі своечасова. Давай гулять, а то мне одному сумно. Так, Топа, а чаму ты не можаш пагуляць з Рысей? Рыся, а ты чаму не паразмаўляеш з Топам? Не хочу! А, ўсё зразумела. Вы зноў пасварыліся. Так. Здогадалася, Элиночка. Ну, вось нейкія вы... Неразумная, правильно, Элиночка? Я только что собирался сказать Рысе, что яна неразумная. Я неразумная? Ты! А ты тады... Так, стоп, спыніце спрэчку. І зусім я не збіралася называць вас неразумнымі. А якімі збіралася? Напрыклад, нявытрыманымі. А што, калі я? Не хачу далей гэта слухаць. Зараз моя чарга гаварыць. І я думаю, што самы час вас навучыць абыходзіцца без сварак. А у тебе атрымаецца? Спадзяюся. Вы ж калі сюды прыйшлі, не збіраліся спрачацца? Не збіраліся. Яно неяк само атрымалася. Вось я і кажу. Всё таму, што вы нявытрыманыя. І што з гэтым рабіць? Вам трэба перад тым, як сказаць якую-небудзь крыўдную рэч, спыніцца, падумаць і замяніць яе на камплімент. А что такое комплимент? Ты не ведаеш? Ну, да я ведал, але забылся. А як сварыцца, ты не забыўся? Стоп, так справа не пойдзе. Даслухайце мяне спачатку. Ну, добра, слухай. Камплімент – гэта нешта вельмі прыемнае. І зараз вы будзеце вучыцца гаварыць менавіта кампліменты. Топа, зрабі выгляд, што ты толькі увайшоў у пакойчык і убачыў Рысю. І табе трэба яе пахваліць. Ну, добра. І што ты скажаш, Рысі? Не ведаю, ну, што яна сёння добра выглядае. Падыходзіць. Ну, давай паспрабуй. Рыся, ты гэта добра выглядаеш. Во. Дзякуй, Топа. Ну, Рыся, прыемна было чуць. Ну, прыемна. А зараз ты зрабі камплімент Топу. Я?
Ну, паспрабую. Ай. Топа, якую ты гульню цікавую прынёс? Выдатна. Топа, твоя чарга. А ты, Рыся, не расстаешься с подручниками и книжками. Напэўна, таму ты такая разумная. Цудоўна, Топачка. Рыся, а ты придумала яшчэ один комплимент для Топы? О, здаецца, придумала. Топа, у тебе заўсёды столькі ідэй, і з табой так цікава гуляць. Гэта праўда. Прыемная праўда, так, Топа? Ой, Ліночка, компліменты чуць сапраўды вельмі прыемна. Але прыдумваць даволі складана. Дык у гэтым і сэнс. Пакуль ты шукаеш, што добрага сказаць, ты не кажаш крыўдныя рэчы. Твае думкі занятыя, і пасварыцца не атрымаецца. О, здаецца, я зразумела. Топа, а ты хочаш, я навучу цябе хутчэй рабіць хатнія заданні? Падкажу некалькі правілаў, як усё лёгка запамінаць. Ну, вядома, хачу. Чаму ж не паслухаць парады разумнай істоты? Ліна, у мяне атрымаўся комплімент? Атрымаўся, Топа, ты вельмі добра засвоіў мой урок. О, Рыся, а калі я навучуся хутчэй рабіць хатнія заданні, у нас на гульні больш часу застанецца. Правильно, Топа. Які ты кемлівы. Просто прыемна цябе чуць. Эліна, ты чараўніца. Ты нашу спрэчку ператварыла ў прыемную размову. І вы, сябры, запомніце гэтае правіла. Замест крыўдных рэчаў гаварыце сваім сябрам компліменты, і тады дакладна ніколі не паспрачаецеся. Таму што над компліментамі трэба яшчэ падумаць. А для крыўдных слоў у галаве месца не застанецца. Леночка, а гэта на вашай планеце так цікава вучаць не сварыцца? Гэта, Рыся, міжгалактычнае правіла. Скажу вам па сакрэце, яно і з іншапланецянамі працуе. Значыцца, я зараз скажу табе компліменты, Ліночка. Ты самая разумная, самая чулая дзяўчынка з усіх, каго я ведаю. І ў нашай, і ў вашай галактыцы. Вось! Ой, мае вы даражэнькія, я вельмі рада, што апынулася тут і пазнаёмілася з вамі. Ой, а зараз, Ліночка, давайце разам глядзець цікавы зямны мультфільм. Ой, задавальненне. Што ж, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Можете паспець сказаць сваім блізкім некалькі компліментаў. Напрыклад, як вы іх любіце. А потым хутенька чысціць зубкі, мыць тварыкі і ў ложачкі спаць. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі, самыя лепшыя нашыя гледачы. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.
баю-бай, баю-бай.